Кнігі без літар на камунікат.орг. Я прачытаю некалькі кароткіх аповедаў з новага выдання маёй кнігі «Імёны свабоды», прысвечанай тым, хто з часоў Тадэуша Касцюшкі да нашых дзён змагаўся за свабоду у самых розных яе вымярэннях і увасабленнях. Мае гераіні, паўстанкі і змагаркі розных эпохаў ад Эміліі Плятар да нашых сучасніц Алесі Фурс і Надзеі Демідовіч. Калі вы бывалі ў Варшаве, то, відаць, памятаеце, што адна з цэнтральных яе вуліц названая імем графіні Эміліі Плятар. Вам могуць з гонарам распавесці, што гэта польская Жанна д'Арк, якая здабыла сабе вечную славу ў гераічны час вызвольнага паўстання 1830-1831 гадоў. На жаль, не кожны грамадзянін нашай краіны гатовы ў такі момант удакладніць, што Эмілія не полька, а беларуска-ліцвінка. Яна ваявала з царскімі захопнікамі далёка ад Польшчы, у Беларусі, і была не проста арыстакраткаю, але беларускай паэткай і фалькларысткаю, якая, да прыкладу, таленавіта выконвала народныя танцы, асабліва непараўнальнай была ў лепятусі, і віртуозна валодала жанрам галашэнняў. Характарам, тэмпераментам, ахвярнасцю яна вельмі нагадвала сваю сястру па духу з пачатку 20-го стагоддзя Алаізу Пашкевіч, цётку. Блізкія сябры не здзівіліся, што калі ў 1831 Беларусь услед за Польшчай паўстала супраць расейскага панавання, Эмілія Плятар пакінула ўсё – багаты дом, балі, навуковыя літаратурныя студыі і далучылася да інсургентаў. У тыя дні ёй вельмі прыдаліся яшчэ дзіцячае захапленне верхавой ездой і паляваннем. Юная графіня, што некалі прыйшла сімвалічны абрад пасвячэння ў рыцары, сваім коштам сфармавала паўстанскі аддзел з некалькіх сотняў добраўзброеных ваяроў і, выбраўшыся ў мужчынскую вопратку, ачоліла яго. Аддзел вёў жорсткія баі з карнікамі ў інфлянтах і на Віленшчыне, вызваліў ад расейцаў езяросы, цяпер гэта Зарасай у Літве, а пазней вызначыўся у бітве пад Коўняй. Здарылася нечуваная рэч. 25-гадовай жанчыне надалі званне капітана. Яе прызначылі камандаваць бывалымі жаўнерамі, сярод якіх былі тыя, хто ў маладосці ваяваў пад штандарамі Тадэуша Касцюшкі і Якуба Ясінскага. Побач з Эміліяй заўсёды была ад'ютантка Марыя Прусынская. У аддзеле ваявала і настаўніца-шляхцянка Марыя Рашановіч, а 10-гадовая Валерыя Ражазінская стала выведніцай. Смерць выбірае лепшых, знясіленая ў баях і паходах, нялёгкіх і для загартаваных мужчын. Эмілія цяжка захварэла. Яе сыход у снежні 1831 сімвалізаваў скон усяго паўстання. Вестка пра гераізм ліцвінкі, што змагалася з расейскай тараніяй, шырока разляцелася па свеце. Свае творы прысвяцілі ёй дзесяткі паэтаў у Францыі, Брытаніі, Італіі, Нямецчыне, Польшчы. Адам Міцкевіч адгукнуўся вершам «Смерць палкоўніка», дзе павысіў гераіню у вайсковым рангу. Ці ёсць у гарадах Беларусі сярод мноства вуліцаў Клары Цэткін, Розы Люксембург і Надзеі Крупскай хоць адна, названая ў гонар нашай Жанны д'Арк. Марія Ямант. Яна была роднай сястрою аднадумца Кастуся Каліновскага Язэпа Яманта. Юнакі пасябравалі ў Пецярбургскім універсітэце. Калі Каліновскі выправіўся на радзіму рыхтаваць паўстанне, Язэп паехаў следам. Кастусь
Часта бываў па сваіх нелегальных справах у Вільні, і сям'я Ямантаў прапанавала яму спыняцца ў іхняй кватэры на вуліцы Вялікай, у самым цэнтры былой сталіцы княства. Там і адбылося знаёмства Кастуся і Марыі. Сябры сцвярджалі, гэта было каханне з першага позірку. Пачыналася весна 1861-го. Каліноўскі меў 23 гады, Марыя на 3 меней. Яна была адукаваная дзяўчына, ведала замежныя мовы, глыбока цікавілася гісторыяй і літаратурай. Хутка Кастуся сустракалі ў Ямантаў ужо як самага жаданага госця. Праз год Марія зрабілася яго нарачонаю. Яна прыняла ад каханага заручальны пярсцёнак і проста свяцілася шчасцем, хоць і прадчувала, што наперадзе іх чакаюць нелёгкія выпрабаванні. Надзею на хуткае вяселле перакрэсліў пачатак паўстання. Кватэра Ямантаў ператварылася ў яго сапраўдны штаб з нелегальнай друкарняй. Якраз там Каліноўскі сустракаўся з камісарам нацыянальнага ўраду ў Варшаве і адстойваў будучую самастойнасць народаў Вялікага княства Літоўскага і перадачу зямлі селянам. Марія стварыла падпольны жаночы камітэт салідарнасці. Ён захоўваў і пашыраў нелегальную літаратуру, браў пад апеку паўстанцкія сем'і і саміх вязняў. Яго ўдзельніцы збіралі ахвяраванне, разносілі пошты, усялякімі шляхамі перадавалі ў турэмныя камеры лісты, прадукты, свежую бялізну. Побач з Марыяй заўсёды была сестра Людвіка. Менавіта дзякуючы яе ўспамінам, мы найперш і ведаем пра пачуцці Марыі і Кастуся і пра тое, што Марыя была яго нарачонаю. Людвіка пахаваная на віленскіх могілках Росы, там, дзе праз 155 гадоў пасля тых падзеяў знайшлі апошні зямны прыстанак Каліноўскі з Серакоўскім ды іхнія баявыя пабрацімы. Яшчэ адна родная сестра Марыі, Алена, была нявестай Цітуса Далеўскага, найбліжэйшага паплечніка Каліноўскага. Той самай студзеньскай ноччу, калі схапілі Кастуся, паліцыя арыштавала і сям'ю Ямантаў. Кіраўніка паўстання зняволілі ў былым дамініканскім кляштары, Марыю у манастырскіх мурах насупраць. Яе цётка Ядвіга Макрыцкая падкупіла ахову і здолела наладзіць нарачоным ліставанне. У цыдулцы да Любай Каліноўскі пісаў: «Зайздросцю свабодзе вароны, якую бачу з вакна на снезе». Дарэчы, якраз праз цётку Ядвісю удалося перадаць на волю лісты з-пад шыбеніцы. Да нас, як вядома, дайшоў і вершаваны ліст да каханай, напісаны Каліноўскім незадоўга да смерці. «Марыська Чарнаброва, галубка моя, дзе ж падзелася шчасце, і ясна доля твая». Разам з бацькамі і сястрой Марыю выслалі на 10 гадоў у сібірскі Табольск. Увесь гэты час яна насіла жалобу па каханым. Апалонія Серакоўская. Яе надзвычай часта называлі першай прыгажунью на Літве. Апалонія паходзіла з роду Далеўскіх, які даў паўстанню 1863 3 кіраўнікоў. Улетку папярэдняга году яна выйшла ў кійданах замуж за капітана расійскага генштабу Зыгмунта Серакоўскага. Шчасце было нядоўгім. Праз колькі месяцаў Зыгмунд, блізкі паплечнік Каліноўскага, ачоліў збройнае змаганне на Ковеншчыне і цяжка паранены трапіў у палон да расійскіх карнікаў. 22-гадовую Апалонію прывялі да Зыгмунта уначы перад смяротным пакараннем. Юная жанчына ўжо чакала дзіця. 15-хвіліннае спатканне праходзіла пад аховаю 15 салдат і афіцэраў. Апалонія размаўляла з мужам, укленчыўшы перад яго ложкам. Праз некалькі гадзін вайсковы доктар перадаў ёй Зыгмунтаву цыдулку. «Анелі моя, жыць і быць вольным магу, толькі выдаўшы сяброў. Ніколі не здолеў бы пайсці на гэта,
таму падпісаў сабе смяротны прысуд. Памру чысты і незаплямлены. Буду кахаць цябе, буду лунаць над табой і нашым немаўлём. Пасля мужавай смерці на аўдыенцыі генерал-губернатара Муравьёва вешальнік Аполлония прасіла не асуджаць яе на выгнанне. І нас пасылалася на кволае здароўе і цяжарнасць. На словы ўдавы Сераковскага, што ў глыбіні рассеі яна не знойдзе для сябе і дзіцяці добрых дактароў, Муравьёў задаволена адказаў: тым лепей. Народжаную ў высылцы дачушку Аполлония назвала у гонар мужа Зігмунтай. Малая пражыла усяго 1 год. Сераковская напісала ўспаміны пра той незабыўны час. Яны поўныя горычы і смутку, але і найцікавейшых дэталяў, што дазваляюць аднавіць шматлікія падзеі паўстання, удакладніць партрэты яго герояў. Нельга без хвалявання чытаць, як паўстанцы прыслалі да Аполлоніі сувязнога. Ён папрасіў перадаць яму кашулю Зігмунта, у якой той быў паранены і паланёны. Тканіну падзялілі на часткі і разаслалі па змагарскіх аддзелах. Сучаснікі сцвярджалі, што ядвабныя, шэрыя ў чорную кратку кавалачкі кашулі натхнялі ваяроў не горш за баявыя сцягі. Аполлония пераканаўча даводзіць, паўстанне ў Літве Беларусі не было польскім. Яна апісвае, напрыклад, сход, дзе адзін з камандзіраў палымяна выступіў супроць варшаўскай апекі. Польскі камісар мае ўсяго дарадчы голас. Варшава не разумее нашых патрэбаў. Павінны самі радзіць сабе пра дабро сваёй зямлі. Гэта быў паўстанскі начальнік Вільні Владзіслаў Малахоўскі. У эміграцыі ён стаў пад імем Леон Варнерке вынаходнікам з усесветнай славай, стварыў правобраз сучаснай фотакамеры. Успаміны Аполлонії Сераковскай з роду Далеўскіх перакладзеныя на беларускую мову Станіславам Суднікам. Яны друкаваліся ў газеце «Наша слова», а цяпер чакаюць выдання кнігаю. Якраз праз заручальны пярсцёнак з імёнамі Аполлонія Зігмунд і даты іх шлюбу ідэнтыфікавалі знойдзеныя на замкавай гары ў Вільні ў 2017 парэшткі Сераковскага. Надзея Демідович. У архіпелагу ГУЛАГу Александра Солженіцына ёсць раздзел «40 дзён кенгіру», прысвечаны паўстанню вязняў кенгірскага лагеру, што выбухнула ў 1954. У змаганні, даведзеных да роспачы зняволеных, брала ўдзел шмат беларусаў. Падчас разгрому бесстрашнага выступу загінула болей за 700 расціснутых танкамі і расстраляных вязняў. Калі каты пашахтавалі ацалелых на пераклічку, Надзея в адказ на сваё прозвішча крыкнула: «Далоў берыеўскае беззаконне». Непакорлівую Надзею, асуджаную ў 1949 за антысавецкую дзейнасць на 25 гадоў няволі, этапавалі на поўнач у тайшэцкія лагеры. Яна вызвалілася ў 1956, важыла ўсяго 40 кілаграмаў, але так і не была рэабілітаваная. За часамі нямецкай акупацыі Надзея вучылася ў слонімскай беларускай гімназіі. Як і многія раўналеткі, уступіла ў саюз беларускай моладзі. Мы хацелі, згадвала яна, жыць у роднай беларускай дзяржаве, працаваць на свой народ, а не на чужынцаў, пакінуць для дзяцей і внукаў гэтую зямлю лепшай. За такія летуценні органы шукалі, арыштоўвалі і судзілі сяброў саюза беларускай моладзі па ўсім савецкім раі. Надзеі удавалася заставацца на волі 5 гадоў, але і пераезд у далёкі Петрапаўлаўск не вартаваў яе. На допытах маладую беларуску збівалі да непрытомнасці, катавалі электратокам, але яна не назвала ніводнага імя іншых гэтак званых злачынцаў. У сваіх блуканнях па пакутах Надзея часта ўзгадвала юначае каханне аднакласніка Міхася Лічко, які вылучаўся сярод слонімскіх гімназістаў і прывабнасцю, і здольнасцямі, і дужасцю ды спрытам у спартовых спаборніцтвах.
Пра лёс Міхася яна даведалася толькі праз безліч гадоў. Здарылася гэта на пахаванні Васіля Быкова, калі да Надзеі падышоў чалавек, які сказаў, што памятае яе са Слоніму. Міхася Лічко даўно не было на свеце. Па вайне ён апынуўся на захадзе. Аднаго разу на вуліцы з ім загаварыў хлопец, які неблага валодаў беларускай мовай. На чужыне чалавек міжволі пранікаецца даверам да земляка. Новы знаёмы зноў і зноў заводзіў размову, што трэба вяртацца і працаваць дзеля Беларусі. Такіх, як Міхась, там чакаюць, маўляў, інстытуты, стыпендыі, кватэры. Міхась паддаўся на гаворы. Яго, колішняга СБМаўца, чакалі лагерны тэрмін, барак з хворымі на сухоты і хуткая смерць. Пад уражаннем запозненай на 55 гадоў страшнай навіны спадарня Надзея напісала верш «Лёсы». Высокі ўзлёт хапала волі, сілы узняцца ўвысь, дзе шорхалі арлы, ды тую рунь чужынцы пакасілі. Надзея Дземідовіч была інвалідам першай групы, хадзіла на мыліцах, але дух заставаўся магутным. Мы сустракаліся і на мітынгах, і на шэсцях у Карапаты, і на прэзентацыях свабодаўскіх кніг. Яна таксама напісала 4 кнігі вершаў і ўспамінаў. Была шчаслівая, калі атрымала ад Рады БНР медаль да стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. На пытанне анкеты, кім з сучаснікаў вы захапляецеся, яна адказала: маладафронтаўцамі. Алеся Фурс. Пад намаляванай Алесею пагоняй 25 сакавіка 1946 году сябры Саюзу беларускіх патрыётаў, нелегальнай патрыятычнай арганізацыі пастаўскай і глыбоцкай моладзі прымалі прысягу на вернасць Беларусі. У гады нямецкай акупацыі Алеся, як і тысячы юнакоў і дзяўчат, была ў Саюзе беларускай моладзі. Тады навучалася ў пастаўскай настаўніцкай семінарыі, дзе дырэктарам быў Барыс Кіт. Асабіста я і мае сябры, успамінала Алеся ў 1990-е, разумелі Саюз беларускай моладзі толькі як асяродак, дзе гартаваліся патрыятычныя пачуцці, любоў да роднага, беларускага. Нічога не прышчаплялася нам нацыянал-фашыстоўскага, ніякай непрыязні да іншых народаў. Калі прыйшла чырвоная армія, семінарыю ператварылі ў педвучэльню, ды імгненна зрусіфікавалі. Новы неадукаваны дырэктар, былы партызан, на просьбы вярнуць родную мову называў навучэнцаў фашыстамі і пагражаў здаць іх гэбістам. В адказ маладыя патрыёты пастанавілі змагацца, шукаць і гуртаваць аднадумцаў, паслядоўна карыстацца беларускай мовай, рознымі шляхамі пашыраць беларушчыну. Яны марылі пра сапраўдную, а не марыянеткавую дзяржаўнасць, дзе беларусы былі б гаспадарамі на сваёй зямлі. Не прамінула году і МГБ, якое заслала в арганізацыю правакатара, распачало арышты. Праз некалькі дзён пасля Алесі гэбісты прыйшлі па яе бацьку, настаўніка Лявона. У полацкую турму іх везлі разам у кодабе грузавіка. Раз-пораз машына спынялася, вязняў прымушалі злезці, і гэбісты з камсамольцамі і стрыбкамі, цесна абступіўшы бацьку з дачкой, распільвалі прарэхі і мачыліся. «Заплюшчы, дачушка, вочы», – казаў ёй тата. Значна смялейшымі за людзей у камеры пачуваліся пацукі. Да ўкормленага пацука быў падобны і следчый. Ён карыстаўся гіпнозам, пасля чаго Алеся пад ягоны рогат падпісвала паказанні, як у Берасці, дзе ніколі не бывала, атрымлівала інструкцыі ад амерыканскіх выведнікаў. У мардоўскіх лагерах, куды этапавалі асуджаную на 25 гадоў Алесю Умперовіч, дазвалялася пісаць адзін ліст на год. Яна доўга не ведала, што бацька, пакараны за неданесенне на дачку 10 гадамі зняволення, сканаў у менскай турме. Застацца жывой
Не звар'яцець ад жаху і здзекаў дзяўчыне дапамагла сустрэтая ў лагеры Ларыса Геніев. Як і гэтая шчырая верніца, Алеся насіла на шыі зроблены з хлебнага мякісу крыжык. Яна вытрывала, на волі выйшла замуж за Антося Фурса з глыбоцкай філіі Саюза беларускіх патрыётаў. Яны выхавалі сына Юрыя, славутага ў Беларусі каваля, напісалі пранікнёныя ўспаміны, дачакаліся на пачатку незалежнасці сваёй рэабілітацыі. Такое жыццё даў мне Бог, лічыла спадарыня Алеся. Нічога ў ім я б не змяніла, бо іначай здрадзіла б сябрам і Беларусі.